Товарищ замгубернатора Владимирской области, товарищ первый заместитель руководителя аппарата губернатора Владимирской области. Луч Брест-Владимир-Москва к старту готов. Старт для вечнага агню брэсцкай цытадэлі ў гэтай акцыі адзін з 5, адпаведна колькасці промняў на зорцы перамогі. Адначасова з Брэстам акцыя стартавала на востраве Рускі ў Японскім моры, у Архангельску, Севастополі і Дербенте. Галоўная мэта – ушанаваць памяць савецкіх воінаў, загінуўшых на полях Вялікай Айчыннай войны. Белоруссия, Украина, Россия – это же все был Советский Союз. И все наши предки сражались за освобождение нашей Родины. У меня у самого погибли 2 деда. Загінуў у 1941-м пасля 11-дзённай абароны і начальнік 13-й пагранзаставы Алексей Лопатин. Пасмяротна яго подзвіг удостоены зоркі Героя Советского Союза. Сёння яго сын, ветэран пагранічных войск Вячеслав Лопатин, у шэрагах удзельнікаў патрыятычнай акцыі. Я вот сейчас смотрю на бюст Зои Космодемьянской и вспоминаю Антонину Васильевну Сергею Мухину, мою первую учительницу. И она с нами урок мужества, как его сейчас называют, она проводила как раз по Зое Космодемьянской. Развернула газету «Комсомольская правда», где была, а эта газета была 41-го года, где снимок, повешенный Зоей Космодемьянской. Вот это на всю жизнь было запало в память. Бюст Зои Космодемьянской – падарунак удзельнікаў акцыі мемарыяльнаму комплексу «Брэсцкая крэпасць-герой». Яшчэ 3 бюсты будуць перададзены ў школы Брэста. 5 мая ўсе 5 атрадаў, стартаваўшых сёння, збяруцца ў расійскім Владзіміры. Фінішыруе патрыятычная акцыя 9 мая на Чырвонай плошчы ў Маскве на парадзе перамогі. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».